Добрый дзень, шаноўныя сябры. Напярэдадні купальскага свята хачу пачытаць вам казку, якая называецца «Купаленка», а змешчана яна ў кнізе беларускіх народных чарадзейных казак «Прыстань ваўкалакаў». Укладальнікам гэтай кніжкі з'яўляецца Антон Гурскі. Купальская ноч чорным крылом ахінула наваколле. Прытомленыя збіраннем гаючых зёлак, танцамі, скокамі праз вогнішча, збіліся ў гурт хлопцы і дзяўчаты. Развязалі вузельчыкі, дасталі з іх ежу, дамашняе віно. Пачуліся смех, жарты, добразычлівыя кпіны. Толькі чарнабрэваму Івану не весела. Сядзіць адзінока ў баку ад сябрукоў, думу думае. А дума тая горкая. Вечар цёплы, а сэрца халодзіць. Няма ў Івана сяброўкі. Дзяўчат навокал многа, толькі ні адна з іх не прыглянулася хлопцу. 3 вянкі кінулі яму вясковыя прыгажуні з надзеяй, што разарве Іван адзін з іх і тым самым заявіць аб сваім праве на дзяўчыну. Але усе 3 вянкі засталіся некранутымі. Пакрыўдзіліся прыгажуні, хаця выгляду і не падалі. Надзелі вяночкі на свае галоўкі, звонкім смехам заліваюцца. Глядзі, маўляў, хлопец, каб пашкадаваць не давялося. А самая прыгожая з іх Ганна, якая вельмі пакахала Івана, не сцярпела і кажа: «Калі сярод нас не знайшлося табе абранніцы, пайдзі і пашукай кветку папараці ў лесе. Можа, там сваё шчасце знойдзеш». Сядзіць хлопец, маўчыць, пра сваё думае. Раптам побач нячутна з'явілася нечая лёгкая постаць. Пяшчотныя рукі дакрануліся да галавы юнака. Заплюшчыў той вочы, думаючы, што гэта сон. А калі праз імгненне адкрыў іх, убачыў, што нікога побач няма. Толькі на траве ля самых ног вяночак ляжыць. Хацеў было хлопец адкінуць той вяночак, падумаўшы, што гэта дзяўчаты вырашылі пажартаваць над ім. Але во дзіва якое, вяночак быццам да рук прыліп. Відаць, справа рук нячысціка, думае Іван пра сябе. Нездарма ж старыя людзі кажуць, што ў поўнач на купалле розныя ваўкалакі, чэрці, ведзьмы са сваіх сховішчаў вылазяць, каб людзям шкоду прынесці. Праўда, гэтая нечысць агню баіцца, таму на купалле ў вёсках ля кожнай хаты вогнішча гарыць. «Не бойся, Іван, ідзі за мной, я дапамагу табе знайсці кветку папараці», чуецца побач пяшчотны голас. «Станеш самым шчаслівым чалавекам на свеце». «А, будь-што будзе», вырашыў хлопец і ціхенька, каб не прыцягнуць увагі сяброў, падаўся ў лес. Спачатку ісці было лёгка. Дарогу асвятлялі водбліскі купальскага кастра на паляне, вакол якога весяліліся маладыя людзі. Але чым далей ішоў хлопец, тым вузейшай рабілася сцяжынка. Больш цёмным і глухім станавіўся лес. Ногі блыталіся ў густой траве. Вецце балюча сцёбала па твары. Спачатку здалёк, а потым усё бліжэй і бліжэй чуліся нейкія невядомыя гукі, падобныя на выццё ваўка або рогат савы. «О, трэба вяртацца хутчэй назад, пакуль не заблудзіўся», мільганула думка ў галаве Івана. «Інакш не толькі кветку папараці не знайду, а жывым з гэтай глухамані не вярнуся». Успомніўшы пра вянок, хлопец кінуў яго на зямлю. І здарылася цуда. Вянок ураз пераўтварыўся ў вогненнае кола. Пакацілася яно па зямлі, завісла на галінах дрэў, а наўкола стала відна, як быццам удзень. Паспрабаваў было хлопец зняць з дрэва той вянок,
Але толькі руку да яго працягваў, а вянок сонейка вышэй падняўся, завіс на ветці дуба. Слепіць вочы, быццам дражніць Івана. Пабяжыць той наперад, а сонейка на зямлю скоціцца, у густой траве схаваецца. Застыне хлопец на месцы, не ведаючы, куды ісці далей, і тут жа чуе ласкавы голас: «Ідзі сюды, Іванка, не бойся». «Хто ты такая? Адгукніся!» – крычыць юнак. «Я Купаленка. Тады навошта уцякаеш ад мяне?» «Лёгкага шчасця не бывае, за яго змагацца трэба», – чуецца ласкавы голас. «А што ж я павінен зрабіць? Навучы!» – просіць Іван. «Ты знойдзеш кветку папараці», – адказвае Купаленка. «Як сарвеш яе, хуценька вяртайся дадому. Што б не рабілася ў цябе за спіной, чые галасы не пачуеш, не азірайся, інакш будзе бяда». Сказала так Купаленка і як скрозь зямлю правалілася. Зноў стала наўкола цёмна. Як быць? Куды ісці? Прачытаў пра сябе малітву Іван і паціху пайшоў наперад. Колькі ён ішоў так, і сам не ведае. Раптам бачыць наперадзе, у некалькіх кроках ад яго, нейкія агеньчыкі на зямлі блішчаць. Падышоў ён бліжэй і вачам сваім не верыць. Перад ім незвычайная па прыгажосці кветка папараці. Нашто ўжо прыгожая вясёлка пасля дажджу на небе, але яна нішто у параўнанні з цудоўнай кветкай. Падобная на пяро жар-птушкі, зіхаціць, пераліваецца. Толькі памкнуўся Іван сарваць кветку, як з усіх бакоў нешта затрашчала, загукала, завыла, завяршчала, заскуголіла. І ўсё ж хлопец дасягнуўся да кветкі, сарваў яе, сунуў за пазуху і заспяшаўся назад у сваю вёску. Ішоў, а за спіной трашчала вецце, на ўсе лады лямантавала нячыстая сіла, пагражала рознымі карамі, упрошвала зірнуцца, паслухаць, што яна кажа. Але Іван памятаў словы Купаленкі, не паддаваўся ні на якія ўгаворы, ішоў і ішоў наперад. Быў бы, пэўна, Іван першым чалавекам у цэлым свеце, якому пашчасціла адшукаць кветку папараці, калі б нечакана не пачуў знаёмы голас Купаленкі. «Пачакай, Іванка, я табе нешта скажу». Не стрымаўся хлопец, азірнуўся назад. Але нікога не ўбачыў. Па радасных енках нячысцікаў зразумеў, што яго падманулі. Сунуў руку за пазуху, дзе ляжала цудоўная кветка, а на яе месцы галінка вярбы. Застагнаў ад роспачы хлопец, падняў вочы угару і ўбачыў далёка-далёка ледзь прыкметны промнік святла. «Купаленка, пачакай мяне!» – закрычаў у роспачы Іван. «Парай мне, што рабіць?» Доўга чакаў адказу, але так і не дачакаўся. Тады, памаліўшыся на ўсход, пайшоў хлопец у лес, пайшоў і не вярнуўся дадому. Старыя людзі казалі, што у ноч на купалле недзе далёка ў лесе перагукваюцца дзявочы і юнацкія галасы. Можа, гэта Іван шукае сваю Купаленку, а можа, разам шукаюць яны згубленую кветку папараці. Чаго на свеце толькі не бывае. Вось такая казка чарадзейная. Спадзяюся, што яна вам спадабалася. Дзякую вам за ўвагу і няхай купальская ноч прынясе вам толькі добрыя падзеі. Будзем шукаць тую папараць кветку. Да пабачэння, да новых сустрэч!